Ну вось, дарагія браты і сёстры, гэтая раслінка часта сустракаецца на беларускіх поплавах, на беларускіх лугах і называецца зарніца. Таксама ёсць назва каровіна масла. Ну, нагадвае кавалачкі сметанковага масла. Трошачкі таму так называецца. Гэта атрутная раслінка, у яе ёсць небяспечны для жыцця алкалоід, але небяспечны ён у вялікіх колькасцях. У невялічкіх колькасцях гэтая расліна з'яўляецца лекавай. Выкарыстоўваецца яна для прыгатавання алея для лячэння гемароя. Бярэцца сушоная трава, расціраецца ў парашок і заліваецца гарачым алеем. Атрымліваецца алейны настой, які потым выкарыстоўваецца для таго, каб змазваць гемаройныя шышкі. Ну, дакладней, тут трэба паправіцца. Самі шышкі, канешне ж, не з'яўляюцца сімптомам гемароя, з'яўляюцца прадвеснікам папярэдняй стадыі. Непасрэдна гемароем называецца толькі, калі ёсць кроў. Ну і я нагадваю, што вы можете падпісацца на канал і напісаць у каментарах, пра якія яшчэ беларускія расліны вы хацелі б даведацца падрабязней. Дзякуй за ўвагу.